Ад самага першага на пеншчыне ганаровага грамадзяніна да нашых сучаснікаў. Адкрыццё раённай дошкі гонару з партрэтамі выбітных мясцовых жыхароў прайшло ў межах святкавання свята ўраджаю. Сярод знакамітых далёка за межамі краіны ганаровых асоб не толькі былыя і цяперашнія кіраўнікі. Дзякуючы асабістаму ўкладу ў развіццё раёна і дасягненням у прафесійнай і грамадскай дзейнасці, права з'явіцца на дошцы гонару удостоены ветэраны Вялікай Адчыннай вайны, працаўнікі сельскай гаспадаркі, навукоўцы, военные. В районе вообще на сегодняшний день 19 граждан почетных. Очень приятно отметить тот факт, что из 19 человек 8 человек – это герои социалистического труда и 1 герой России. Прозвішчы і імёны выбітных жыхароў раёна і цэлыя працоўныя калектывы ўзгадвалі і ў аграгарадку Новы двор, дзе сёлета прайшло раённае свята. Па традыцыі ўзнагародзілі найбольш паспяховых кіраўнікоў гаспадарак і іх супрацоўнікаў. Нягледзячы на аб'ектыўныя складанасці, сёлетняе жніво і ўвогуле працоўны год для пеншчыны прайшоў станоўча. В этом году мы завершаем строительство 8 молочно-товарных ферм. Все эти стройки осуществляются при непосредственной поддержке государства. Безусловно, это даст нам очень серьезный задел на будущую пятилетку, которая наступает у нас уже буквально через несколько месяцев. Мы понимаем, видим те перспективы, которые имеются в районе. К сожалению, далеко не все организации на сегодняшний день уже работают, исходя из тех возможностей объективных, которые они имеют. Поэтому над этими всеми проблемами мы занимаемся. Я уверен, что результат не заставит себя ждать. Што тычыцца жніва, то сёлета яго вынікі пінскіх аграрыяў парадавалі больш, чым мінулагоднія. Зерня ў раёне пры сярэдняй ураджайнасці ў 33,2 цэнтнера з гектара намалацілі больш за 100 тысяч тонн. На чвэрць больш за папярэднія паказчыкі нарыхтавалі і кармоў. Тетяна Будгусаим, Людмила Салдин, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».